Я стаю ля окна і гляжу на вулицу. Вулиця як вулиця, нічога асаблівага. Дрэвы вздоўж тратуараў, дамы злева, дамы справа. Колькі такіх вуліц у Маскве? Ёсць куды больш цікавыя. А наша нават называецца неяк смешна Новапясчаная. А ніякага пяску, ні новага, ні старога і блізка няма. Вядома, калі не лічыць той, што ў пясочніцы малышам прывозіць. Такой пясочніцы і я корпаўся, калі мне 4 гады было і мы сюды пераехалі. Десять гадоў жывём мы на гэтай вуліцы, і я прывык да яе, як да свайго дома, сваёй школы, як прывыкаеш да ўсяго таго, да чаго трэба прывыкаць. Ці можна любіць школу? Я люблю школу, клас, урокі, падручнікі, адзнакі. Смешна, правда? Я люблю, ты любіш, і он любіць. Трэба, проста трэба, і ўсё тут. Гэта ж не кіно або добрая кніжка. І дом. Таксама смешна любіць дом. Хаця дом не школа. Магчыма, мне нават падабаецца дома. Але любіць. А вуліцу любіць. І ўсё ж, больш за все іншае, люблю нашу вуліцу. Ведаеш, Маша, якія ж мы разумнікі, якія мудрацы, што тады на Ламаносаўскі праспект не паехалі. Гэта тата гаворыць маме ужо шмат гадоў. А мне, што наша вуліца, што Ламаносаўскі, ніякай розніцы. Я вечарам, як падыходжу дадому, стому як рукой знімае. Нешта не кажы, няма лепшай за нашу вуліцу. Гэта ўжо мама гаворыць бацьку. Таксама шмат гадоў падрад. А летась ці пазалетась, не помню. Наогул цікава атрымалася. Прыехаў да бацька таварыш з Філадельфіі, з якім яны пасябравалі, калі тата ў Амерыцы быў. Ездзіў з дэлегацыяй рабочых са свайго завода. Гаварылі пра рознае, а потым раптам пра нашу вуліцу. Амерыканец усё пытаўся ў бацькі, пра што б яму напісаць. Відаць, журналіст ён быў ці пісьменнік. Вось і прасіў падказаць, як і што лепш напісаць пра Маскву. Навошта лепш? Не трэба, Гары, лепш. Возьми просто нашу вуліцу. Звычайная вуліца ў Маскве. А ўсё ж найлепшая. Хочешь, давай я з работы адпрашуся. Пойдем разом. Возьмем статыстыку. Якія людзі жывуць на адной вуліцы? Што на ёй знаходзіцца? Па кватэрах пройдзем, па магазинах, па дзіцячых садах, школах. Гэта табе не вуліца Горкага, пра якую 1000 разоў пісалі. Убачыш, цікавыя нарысы атрымаюцца. І яны 3 сутак хадзілі па нашай вуліцы. 3 сутак. Дзіўныя людзі. Ну, лепшае і лепшае. Няхай будзе так. Мяне гэта не вельмі хвалюе. Мама, я пойду пагуляю. А, ідзі, сынок. Бо ты зусім апошні час паветрам не дыхаеш. Сынок, але каб у 8 быў дома. Тата званіў, што затрымаецца да 8, вячэраць будзем разам. Я вярнуся. На вуліцы абразалі дрэвы. Жанчыны ў сініх халатах з доўгімі кіямі-нажніцамі ў руках, як у цырульні, стрыгуць галіны дрэў. Некаторыя ўзнімаюцца на лесвіцы і арудуюць піламі. Падае на тратуар галлёй сапраўднае бярвенне. А самі дрэвы робяцца падобнымі ці то на нейкія казачныя істоты, ці то на загадкавыя расліны ў пустыні. Я прайшоў міма жанчын у сініх халатах, міма вялізных куч галля. На рагу ля пошты павінна стаяць марожаншчыца. Пайду куплю ленинградскае.
Так, ці хопіць у мяне грошай? Привітанне! Тобі ўзяць мороженое? Не, не трэба. У мяне ёсць грошы. Гэта Галя, наша суседка. Яна старэйшая за мяне, вучыцца ў тэхнікуме і ўжо працуе. Калі яна сустракае мяне на лесвіцы або ў двары, заўсёды гаворыць гэтае прывітанне. Я адказваю сур'ёзна. Добры дзень. А чаму ты не вітаешься со мной? Добрый дзень. Мне, калі ласка, пломбір. Калі хочаш, я і табе возьму. Не, не трэба, дзякуй. Ты домой? Не, я ў булачную. Шкада, а то зайшоў бы до нас. У мяне дзень нараджэння сёння, 17 исполнилось. Не, я не могу. Бывай. Сам не разумею, чаму я адмовіўся, чаму спалохаўся. Нават мороженое не разгарнуў, а пайшоў да булачнай, потым да метро. Вось дурань. Трэба ж было яе павіншаваць. Трэба было пайсці разам з ёй дадому, зайсці ў кватэру, кветкі трэба было купіць. Якраз ля метро іх прадаюць. Трэба было. Раней думаць трэба было. Вось што. Мороженое растала. Я праглынуў яго і павярнуў назад да свайго дома. А раптам яна яшчэ не дайшла. Затрымалася. Я падайду і скажу: «Віншую, Галя. Не вельмі падабаецца, калі я вас бачу». Ой, дурань, што гэта я? А калі яна мне сапраўды падабаецца? Ой, мама, ды яна мяне так шугане, што і 10-му закажаш. Пахаджу лепш па вуліцы. До 8 яшчэ цэлая гадзіна. На вуліцы цямнела. Нехта зацягваў фіранкі на вокнах, нехта зачыняў форткі. У 2 тралейбусах, што прайшлі адзін за адным, запалілі святло. Насустрач мне ідзе мужчына з аўчаркай. Шкада, што ў нас няма сабакі. Тата гаворыць: «Вось падрасцеш, у нас з мамай часу няма». Сапраўды, часу іх няшмат. Але хіба гэты дзядзька, які гуляе з аўчаркай, менш заняты? Цікава, пра што ён з ёй гаворыць? Гуляй, Дэна, гуляй. У мяне, разумееш, ідэя адна з'явілася. По работе сяброўка по конструкторскому бюро нашему. Разумееш? Да ты гуляй, Дэна, гуляй. Ён гаворыць з сабакам, а думае зусім не пра яго і не пра сябе. Зусім пра іншае. А гаворыць з Дыянай. Дзіўна. А Галя мяне звала. Я не пайшоў і так нічога і не сказаў ёй. Нехта корпаецца ў зрэзаным галлі. Дык гэта ж Купрыкава з нашага класа. Ліза, ты што, ліпавы букет збіраеш? Ну, ведаеш. Знаеш, ніякі гэта не ліпы. Тополі. Самыя звычайныя духмяныя тополі. Такога не ведаць. Ну, шыраю. Ну что, Шарая, так. Это все будет одно уже. Простите. И ты один, уши так само не ведают. Ну, чего страшного? Я павінен быў ведаць. 10 гадоў жыву на гэтай вуліцы, а лічыў дрэвы са ліпы. Ліпы? Ліпы зусім не такія. Ніякага падабенства. Вось ты быў на вуліцу Горкага, Шараю?
Бачив? Ну ты додумаешься, что спытать. Ты был я на улице Горького. 100 разов был. Ну и что? Нічого. Просто на вулиці Горького ліпи і на інших вулицях. А у нас тополі. Слухай, на что ты галинки в букет збираешь? А хіба тобі не шкода? Шаго. Коли хочешь ведать, я собак люблю. Ой, ну при чим тут собаки? Я про тополі. Тобі не шкода, що їх так режуть і пілують? Дык гэта ж трэба. Яны растут лепш, калі іх абразаюць. Гавораць, Лепей би ти волоси свої обрезав. Глянь, зарос зусім. А мне, коли хочеш ведать, шкода. Не волосов твоих шираю, а тополевых галинок. Ведаю, что их треба подразать, а все ровно шкодую. я ішоў і думаў пра яе, пра Лізу Купрыкаў. Колькі гадоў сядзім за адной партай, я ніколі нават не заўважаў яе. А тут раптам заўважыў. На вуліцы заўважыў. Гэтай таполевыя галінкі і гэтае шыраю. У школе яна таксама гаворыць мне шыраю. Але там не так, там школа. У школе она непрыкметная, маленькая. А тут нейкая... Тебе не шкода, что их так режуть и пилуют? Мне не шкода, табе не шкода, яму не шкода. І пры чым тут мае валасы? Мае валасы, твае валасы, яго валасы. Ну чаму я думаю пра яе? Чаму? На лесвіцы было ціха. Не так, як калі хто-небудзь штосьці святкуе. Чаму ж Галя тады мяне запрашала? Незразумела. Дома майму прыходу узрадаваліся. Сынок, садись вечерой. Во, бульбы насмажила. А вы з татом? Ничто не хочется. Ну, як справа ў школе, сын? Нормально. Слухайте, вы что, посварыліся? Посварились? Чему? Да нет, тебе здалося. Правда, мать? Правда, правда. Чапіся. Сядай лепш з Сашем еш. Ой, чайник кипить. Здаецца, я не спаў гэтай ноччу. Чуў, як ідуць па нашай вуліцы апошнія машыны і тралейбусы, як калышыцца ліхтар над варотамі, як у суседнім пакоі гавораць мама і тата. Ну што? Што ў гэтым ты бачыш асаблівае? Мы ж не ў беспаветранай прасторы жывём. І ты ж як апякун, канешне. Падарункі робіш. Якія падарункі? Просто знак увагі на 8 сакавіка. У яе цяжкі лёс, адна, двое дзяцей гадуе. Ну колькі мы з табой жывём? Успомні, колькі? 22 гады. А што? Але... Сына выгадавалі. Ну гэта ж галоўнае. Самае галоўнае, разумееш? Разумею. Я ўсё разумею, не крыўдуй, калі ласка. А потым усё пачалося блытацца. Я даганяў самага і гаварыў з Галей пра таполі,
Шираю, тебе взять мороженое. Привітання, гляди, колькі галя. Навошта табе галінкі ад зрэзаных ліп? У мяне дзень нараджэння. Якія ж гэта ліпы, Шыраеў? Гэта таполі, духмяныя таполі на нашай вуліцы. Честное слово, няма лепшай за нашу вуліцу. І якія ж мы разумнікі, што тады на Ломоносовскі не паехалі. Колькі мы с тобой живем. Успомни, колькі. Сына выгадавалі. Гэта ж самае галоўнае. Разумееш? Разумею. Раніцай я ішоў у школу, як ніколі яшчэ не хадзіў. Мне хацелася ісці ў школу. Я ведаў, мяне там нешта чакае. Акрамя урокаў, акрамя адзнак, акрамя... Замест таго, каб ісці дварамі, я выйшаў на вуліцу да зрэзаных таполяў. Кучы галля яшчэ не ўбралі. І тая, дзе Ліза Купрыкава адломвала вершалінкі, таксама была цэлая. Ніхто іншы яе не чапаў. Лізы тут не было. Не было яе ў школьным калідоры. Я сидзеў за партай адзін. І сярод тых, хто спазняўся, яе не было таксама. Слухай, Света, не ведаеш, чаму гэта Купрыкавай сёння няма? Мусіць, захварэла. Амаль паўкласа сёння адсутнічае, ты ж ведаеш, грып нейкі вірусны. А ў Тані Антіповай дык запаленне пачалося. Паўкласа мяне не цікавілі. І урокі ў гэты дзень таксама. Я хацеў убачыць Лізу Купрыкаву і спытаць, навошта ёй патрэбны таполевыя галінкі. У сваім пад'ездзе я сустрэў Галю. Ты, вось добра, прывітанне. У мяне замок ніяк не адмыкаецца. Давай ключ паспрабую. Вось. Не. У мяне не атрымоўваецца ніяк. Я пайду. Можно мне ад вас позвонить? Чаму ж нельга? Заходь. Пошли. Ты один? Один-один. Тата з мамой на работе. Вось телефон. Звони. Дякую. Славу Волкова. Покличьте, коли ласка. Слава? Привітання. Ага. Ну так. Добре. Так я приеду. До вечера, так? Только ты организуй все, як мы домовились. Привітання. Саша? Саша, ты где? Тут. Дякую тебе. Иду гулять. На весь день и на весь вечер. З гэтым Славам? Цудоўно все отрымливается. Ты что с тобой? Не ведаю. Голова закружилась. А я ведаю. Я тебе подобаюся. Ну скажи, подобаюся? Не ведаю. Ну что ты все не ведаю, да не ведаю. Подобаюся. И ты ходишь за мной, бегаешь, глядишь. И мне это подобается. Скажу нават тебе, что ты хлопец увогуле нічога. Вось толькі, каб ты быў крыху старэйшы. Ой, да што гэта я? Бывай!
Ты что гэта сёння нейкі змрочны? Двойку схапіў? И правда, что с тобой, сынок? Не, сёння адзнак не было. І Лізы не было. І ніхто не здзівіўся. Быццам так і павінна быць. Між іншым, сёння ёсць важная для тебе пастанова. Чуў? Не, якая? І цябе датычыць. І наогул усіх падлеткаў. Вам цяпер уся ўвага. Кніг для вас будуць болей выпускаць, фільмаў, фізкультура і спорт, вядома. А самае галоўнае – выхаванне. Выхаваннем зоймуцца па-сур'ёзнаму. Нас і так выхоўваюць. А будуць яшчэ лепш. Я рано лёг спаць у гэты вечар. Доброй ночи, сынок. Я рады, што вы з татам памірыліся. Посиди со мной, мама. Что? К тебе нечто здарылось? Не. Я просто думаю, што ў жыцці самае галоўнае. Відаць, не так важна, як хто вучыцца, а нешта зусім іншае. Ведаеш што? Ну? Скажы мне, чаму гэта вы, калі з татам пра нашу вуліцу гаворыце, што яна самая лепшая, усё Ламаносаўскі праспект успамінаеце? Чаму? А калі б вы туды пераехалі, што тады? Гэта складана, сынок. Я ж не маленькі. І павер, мне вельмі, вельмі важна ведаць, чаму. Так, ты не маленькі. Ну, як бы табе ўсё гэта растлумачыць? Адным словам, перабоі здараюцца ў кожным механізме. Вось і ў нас з татам. Тады перабой быў. Калі б на Ламаносаўскі, дык ён адзін бы туды паехаў, без нас з табой. Ён аказаўся вельмі разумным, добрым, твой тата. І мне не напамінае ні аб чым, а мог бы. А сварыцеся? Гэта так, за глупства. Я виновата і ўсё разумею, і больш ніколі не буду. Нельга мне, сыночак, на гэтай вуліцы сварыцца з татам. Яна ж для мяне. Ну, як бы табе сказаць, ну, як знойдзенае згубленае шчасце, і... Што і? Не трэба, сынок, добра? Спі, спі. Толькі пра размову нашу тату не. Ты ж дарослы. Спі, спі, сынок. Яшчэ 2 дні я хадзіў у школу, а потым таксама захварэў. Гавораць, што ў час хваробы людзі хутка растуць. Не ведаю, ці падрос я, але шмат думаў, пакуль ляжаў гэтыя 3 тыдні. Пра што? Пра маці і бацьку, у якіх нешта здарылася, калі я быў зусім маленькі. Пра нашу школу, дзе ўсё вымяраюць адзнакамі, нечым звыклым і патрэбным, але не заўсёды уважлівыя да самага галоўнага. Да такіх, як я, як Ліза, як Галя нарэшце. Галя ж таксама вучылася ў нашай школе. Няхай раней, але ж вучылася. І яшчэ пра гэтых самых падлеткаў, якіх трэба выхоўваць.
и про тополи на нашей улице. Калі я першы раз выйшаў на вуліцу, кружылася галава. Ці то пасля хваробы, ці можа таму, што я паразумнеў, але мне падабалася ўсё. Асветленыя сонцам дамы, людзі на тратуарах, тополі падобны на баабабы. І я ўспомніў, што наша вуліца не звычайная вуліца, а самая лепшая, самая прыгожая. Ці я проста прывык, што так гавораць маці і бацька? Для іх я цяпер разумею, вуліца наша сапраўды асаблівая. Але хіба толькі для іх і для мяне. Я пайшоў да школы. Ой, Сашка! Ну і схуднів же ти, а вирос. Хлопці, ширай усіх вас перерос. Слухай, Света, а што Купрыкова яшчэ таксама хварэе? Куприкова? Она просто дежурная по классе. Зараз прибери и выйди. Слухай, ты в понедельник у школу прийдеш? Ага. Не отстав? Не, я дома займаўся. Ну, тоді до зустрічі. Бывай. Я яшчэ даволі доўга блукаў па школьным двары. Шираю? Ты что тут? Я цябе чакаю. Разумееш, вось выпусцілі, я прыйшоў. Ну, Шираю. Пакуль ляжаў, шмат думаў пра цябе і наогул пра ўсё. Слухай, а навошта ты тады гэтыя таполевыя галінкі збірала? Усё хацеў спытацца. А на іх парасткі ўжо. Лісточкі і карэнчыкі з'явіліся. Я іх у парку пасаджу ля кінотэатра. Няхай растуць дрэвы. Вырастуць. Вспомню мае. А хочаш разам пасадзім? Хачу. А калі? Як толькі зямля адтане. А ведаеш, я хотела тебе наведаць, калі ты хварэў. Да пасаромілася. А ты завтра заходь до нас. Выходные, я тебя с мамой и татом познакомлю. Я буду рада. Так значит, у 12 ля той тополі, так? Так, ля той тополі. Я не заўважыў, як праводзіў Лізу да яе дома. І пакуль мы ішлі, я амаль нічога не бачыў. А пайшоў назад, убачыў усю нашу вуліцу і тополі з набрынялымі клейкімі пупышкамі. Вуліца, як вуліца. Нічога асаблівага. Дамы злева, дамы справа. І ўсё тут у нас побач. Кіно, магазины, школа. Саша, ты домой? Ага, гулялась. Сашенька, голова не болит? Не, кружится крыху. А вы с работы? Так. Хочешь, завтра сходим в кино? Може, іншим разом. Я до нас Лизу запросил. Купрыкову, з нашего класса. Спячу, батя, пирог. А? Добре. Люблю, коли у доме гость. А помнишь, сынок, моего сябра, американца с Филадельфии? Так вось он книжку свою нам прислал. Вось. 1.5 miles, but foot along Arashid Street. Memphis of an American traveler. 1,5 мили
Пеша по одной русской улице. Записки американского подорожника. Малайчына, сходу переклав. малайчына. І Гара молодець. Вельми об'єктивну і розумну книгу написав. Ёсць їй то і сьо і про нас з мамой. Як про людей, які люблять свою вулицю. Так, так. І нават про тебе, у тым плане, што ты, як і ўсе дзеці, абыякава ставішся да месца, дзе жывеш. Адкуль ён ведае, як я стаўлюся? Я зусім не абыякава. Я цяпер зразумеў. Я вельмі люблю сваю вуліцу. І яшчэ Гары піша, што вуліцы нашы быццам і не характэрныя ў гістарычным плане. Сама гісторыя вырасла там, дзе не было нічога. Пасяліла людзей, народжаных ужо ў савецкі час. І на прыкладзе нашай вуліцы ён расказвае пра людзей нашай дзяржавы. Тата, а калі я ў тебе папрашу, ты мне рубель дасі? Вядома, дам, але навошта? Я ў цырульню збегаю зараз, пакуль не зачынілі. Бо зусім зарос. Ну што, маці, адпусцім сына ў цырульню? Отпустим. Ён же у нас дорослый. Няхай сам отказывае за сябе.